Доброго ранку. Усім салют! Рада вітати вас у нашому доброранку. Цудоўна, што вы далучыліся да нашай кампаніі. Літаральна некалькі дзён засталося да пачатку зімовых канікул. І наперадзе святы, гульні, ёлка, горка, ура! До речі, горка, калі снег не подвядзе, на чым вы будете кататься? На санках, вядома. А я на лыжы планую стаць. Паважаю, Лесік, лыжы – гэта новы ўзровень. Дзякуй, Лёша. Некаторыя знаўцы сцвярджаюць, што прасцей пачынаць са сноуборда. Гэта такая шырокая лыжа памерам са дзве звычайныя. Так, між іншым, віншую ўсіх, каму падабаецца гэты від спорту. Сёння, сябры, сусветны дзень сноубординга. Са святам вас прафесійныя сноубардысты, а таксама аматары. Ура! Заснеженных вам схілаў! Добра, што ў нас ёсць спецыяльныя горы для катання на сноубордзе. Хлопчыкі, канікулы! Дарэчы, у апошні час колькасць паклоннікаў здвоенай лыжы імкліва расце. І зараз больш за 30 мільёнаў чалавек у свеце займаюцца сноубордингам. Ой, якія смелыя! Я б не адважылася на адной лыжы зляцець з высокай гары. Баязліўка! Уяві сабе, Кася, што ўзрост кожнага шостага сноубардыста складае ад 7 до 11 гадоў. Нішто сабе! Якія малыя, а ўжо на дошцы. Падчас заняткаў сноубордингам працуюць амаль усе мускулы, а таксама абодва паўшар'і мозгу. О, сноубардысты не толькі моцныя, але і разумныя. У іх развіваецца выдатная рэакцыя, і яны хутка прымаюць рашэнні. А ведаеце, якая сярэдняя хуткасць катання на сноубордзе на падрыхтаванай трасе? Якая? Каля 70 кіламетраў у гадзіну, а максімальная зафіксаваная больш за 200. Ого, не кожная машина можа так разогнацца. Не, хлопчыкі, я лепш на саначках, паціху. Сноубординг, Кася, адзін з самых удзячных відаў спорту. Каля 70% навічкоў ужо пасля першых заняткаў з інструктарам досыць упэўнена з'язджаюць з гары. Дашло до таго, што сноубординг стаў алімпійскім відам спорту. Упершыню гэта адбылося ў 1998 годзе на зімовай алімпіядзе ў японскім Нагана. Вельмі рада за сноубардыстаў, але я пас. Мне нават боязна глядзець на іх рызыкоўныя трукі ў паветры. А што ты, Кася, скажаш на тое, што асобныя экстрэмалы катаюцца на сноубордзе па пясчаных схілах? Ой, чаго толькі не прыдумаць. Уяўляю, які пыльны віхор уздымаецца за імі следам. А што ім рабіць, калі снегу ў тых мясцінах не бывае? Вымушаны на сноубордзе ехаць па пясчаным схіле. Арыгінальны. А давайте паглядзім, што прыдумалі не менш арыгінальныя сябры, смяшарыкі. Колькі ўсяго цікавага страціў Капатыш за сваёй зімовай спячкі. Нават крыху шкада яго. Ні зімовых катанняў, ні навагодняй ёлкі, ні падарункаў. А мішкі так любяць салодкае. А чаму ведаеце? Я нядаўна натрапіў на цікавую інфармацыю пра мядзведзяў. Магу падзяліцца. Давай, Лесік, бо пра іх нямала міфаў ходзіць. Тое, што мядзведзі любяць салодкае, праўда. А звязана гэта з тым, што ў салодкай ежы шмат калорый і вугляводаў. Мішка жадае набраць кілаграмы, каб стаць сумаістам? Не, Кася, каларыйная ежа неабходна мядзведзям, каб назапасіць падскурны тлушч перад тым, як заваліцца ў спячку. А спячка іх доўжыцца ад 3 до 5 месяцаў. О, мішкам трэба добра пад'есці перад зімовым сном. Вось яны і стараюцца ўлетку і ўвосень. А падчас зімовай спячкі губляюць трэць, а бывае, што і палову сваёй вагі. Ого! Вясной яны прачынаюцца галоднымі. Тады лепш не трапляцца на іх шляху. Менавіта так, Кася. Насупраць розным міфам, што мішкі непаваротлівыя, павольныя, бегаюць яны даволі хутка. Каля 50 кіламетраў у гадзіну.
Такую хуткасць ледзь выжимаюць прафесійныя велосипедисты на велогонках. Вось вам і косолапы. Плюшевы драпежнік толькі здаецца нязграбным, а пусціцца бегчы не уцячэш. Насамрэч, мішкі выдатна плаваюць, добра лазяць па дрэвах, стаяць і нават ходзяць на задніх лапах. Не ведала, што бурыя мядзведзі купаюцца. У летнюю спёку яны з вялікай ахвотай купаюцца і плаваюць. Пераплысці яны могуць больш за 6 кіламетраў. І бегаюць, і плаваюць. А яшчэ выдатна арыентуюцца ў лесе. Добра памятаюць грыбныя і ягадныя мясціны. Памяць у мішак цудоўная. Бач ты іх! Нюх і слых у іх таксама дасканалы. Здалёк за кіламетры пачуць таго, хто зойдзе на іх тэрыторыю. Праўда, мядзведзі вельмі разумныя жывёлы. А хто самы знакаміты мішка ў нашай краіне? Вядома, Топа з калыханкі. А яшчэ ён любіць глядзець мульцікі, як і мы. А зараз давайце і паглядзім. Ну, ласяж і сапраўдны мастак. Такую выставу лядовых скульптур падрыхтаваў. Любата, проста цуд. Яму з надвор'ем пашанцавала. У нашай краіне ладзіць фестываль лёду і снегу рызыкоўная справа, бо частыя адлігі сапсуюць зімовую прыгажосць. А ў паўночных краінах такія фэсты праводзяцца штогод. Напрыклад, у кітайскім Харбіне. Ляцім туды, сябры. Ух ты! Харбін – адзін з цэнтраў ледзяной і снежнай культуры ў свеце. Гэты горад размешчаны ў паўночна-ўсходнім Кітаі. А наколькі там холадна, Лесік? Узімку звычайна каля 16 градусаў марозу, але ўначы часам бывае і мінус 35. На такім марозе лядовым скульптурам нішто не пагражае. Таму ў Харбіне штогод і ладзяць міжнародны фестываль лёду і снегу. Афіцыйна ён пачынаецца 5 студзеня і працягваецца месяц, а то і даўжэй. Большасць скульптур рыхтуецца загадзя, іх можна ўбачыць ужо ў другой палове снежня. Ох, якая прыгажосць! Фантастыка! На фестываль у Харбін прыязджаюць каманды скульптараў з Расіі, Японіі, Канады, Амерыкі і іншых краін. Лядовыя скульптуры апрацоўваюцца як пры дапамозе сучасных інструментаў, напрыклад, лазера, так і традыцыйнымі піламі або лядовымі ліхтарамі. Таленавіта, грандыёзна! Вось гэта відовішча! Фестываль лёду і снегу ў Харбіне штогод наведваюць мільёны турыстаў з усяго свету. І мы там віртуальна пабывалі. Дзякуй вам, хлопчыкі! Рады, што падарожжа спадабалася. А зараз давайце глядзець мультфільм. А ты часта бачыш сны, Кася? Не так часта, як хацелася б. Бывае, што тыднямі нічога не сніцца. Не факт, што не сніцца. Просто ты не запамінаеш сны. Я? Адкуль ты ведаеш? Не толькі ты, а кожны з нас. Даследчыкі выявілі, што адразу пасля абуджэння чалавек можа прыгадаць толькі 10% сноў. Нават тыя сны, якія вы зранку яшчэ памятаеце, з часам усё роўна забудуцца. Ну чаму? Чаму сны такія нетрывалыя? Такія асаблівасці нашага мозгу. Выкідваць непатрэбную інфармацыю. Пачакайце, але ж былі выпадкі, калі вучоныя бачылі ў снах свае будучыя адкрыцці. Напрыклад, Дмітрый Мендзялеев, кажуць, убачыў у сне перыядычную сістэму хімічных элементаў. А Лесік? Гэта міф, сябры мае. Насамрэч, перыядычная сістэма з'явілася ў выніку 25-гадовай працы Мендзялеева. Пра гэта ён сам расказваў. Сваю табліцу вучоны выношваў у галаве 25 гадоў. А я думала, што адкрыццё можа прысніцца. Не, каб гэта было так проста, кожны з нас стаў бы вынаходнікам. Лёг спаць, а прачнуўся з гатовым адкрыццём. Але хто цікавіцца, даследуе, спрабуе, у таго рана ці позна ўсё атрымаецца. Правільна, Лёша. Што ж, сны снамі, адкрыцці адкрыццямі, а ў нас зараз мультфільм. Глядзім, сябры.
Што ж, сябры, прыйшоў час развітвацца. Цудоўнага вам дня, дзяўчынкі і хлопчыкі. Багатага на вясёлыя сюрпрызы. І прыемныя падзеі. А мы сустрэнемся з вамі зранку У нашым добраранку!